Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння цудоўны дзень тыдня, сябры, пятніца. Наперадзе выходныя, а там не за гарамі канікулы, навагоднія святы, ура! Бліскучыя перспектывы, Кася, згодны. Але ў пятніцу звычайна плануюць тое, як правесці выходныя. Напрыклад, сустрэцца з сябрамі, паглядзець новы фільм. О, зараз мы з Лесікам вам гэта арганізуем. І не трэба чакаць выходных. Сапраўды. Давайте завітаем у госці да нашага скрытнага сябра, барсука. Зранку? А так можна? Без праблем! Мы з Лесікам запісалі на камеру наша падарожжа ў лес. Бо барсук то яшчэ канспіратар. Штосьці пачуе, адразу дасць уцекача. Толькі вы яго і бачылі. Ой, давайте глядзець. А вось на ўзгорку і наш герой. Яго не пераблытаеш ні з кім. На белой пысе две темные полоски от носа до ушей. Маскируется, хитрун. У барсука цудоўны нюх. Менавіта нос падказвае яму, куды лепш рухацца, каб знайсці ежу. Звярок вядзе пераважна начны лад жыцця, бо ў цемры лепш бачыць і яму зручней паляваць. Заўважылі, як уначы свецяцца вочы драпежніка. Ён паспяхова палюе на мышэй, жаб, яшчарак, чарвякоў і насякомых. А калі натрапіць на грыбы, ягады ці арэхі, з задавальненнем паласуецца і імі. Даволі часта ў пошуках ежы барсука можна сустрэць раніцай ці ўвечары. А ў дзень ён адпачывае ў нары ці грэецца на сонейку. Нара займае важнае месца ў жыцці барсука. Ён вельмі дамавіты і акуратны. Парадку ў яго нары і каля яе можа пазайздросціць нават самая лепшая гаспадыня. Але асноўная прафесія барсука – будаўніцтва. Ён рые шматузроўневыя норы, якія спускаюцца пад зямлю больш, чым на 5 метраў. Не дзіва! Зірніце на магутныя кіпцюры барсука, яго лапы. Гэты звярок быццам бы створаны для капання тунэляў. Свае унікальныя збудаванні барсукі перадаюць у спадчыну з пакалення ў пакаленне. Так, даследчыкі знайшлі падземныя барсучыныя гарадкі, якім, увага, 2000 гадоў. У тых норах ёсць спальні, кладоўкі, кухні, а туалеты вынесены на вуліцу. Ад сваёй нары барсук далёка не адыходзіць. Калі ён адчуе небяспеку, то палічыць за лепшае хутчэй уцячы ў сваё сховішча. Ворагаў барсука няшмат. У нашых лясах ён вымушаны асцерагацца ваўкоў і людзей. Барсук не агрэсіўны і не ваяўнічы. У адкрытую бойку уступаць не будзе. Лепш адыдзе, уцячэ і схаваецца пад зямлёй. Асцярожнасці яму не займаць. Перш чым выйсці з нары, барсук высоўвае пысу, прынюхваецца, прыслухоўваецца, азіраецца па баках. Усё спакойна, нішто не пагражае, цішыня вакол, ну тады можна ісці па сваіх справах. А сёння ў яго, відаць, запланавана генеральная уборка. Старую падсцілку неабходна замяніць на новую. Што ж, не будзем перашкаджаць чысцюлю барсуку, яго гаспадарчым клопатам і развітваемся з ім. Бывай, дружа! Дзякуй, сябры, за цудоўны расказ і відэа пра барсука. Рады старацца. А зараз давайте адпачываць і глядзець мультфільм. Вот за што мне падабаецца зіма, дык за тое, што можна катацца на каньках, на санках, на лыжах. Пры ўмове, што шмат снегу. І калі трымаецца лёд. Дарэчы, тое, як утвараецца лёд, сапраўднае чараўніцтва зімы. Слухайце і здзіўляйцеся. Лёд вакол нас паўсюль. Ледяши на дахах, лядовы каток на двары, кавалачкі лёду ў маразільніку на кухні. І ў шклянцы з сокам ці з коктейлем у спякотны летні дзень. Так, калі ж вода становіцца лёдам, ведаеце? Вода пераўтвараецца ў лёд, калі тэмпература ніжэй за 0 градусаў. Разумніца, Ніколь, правільна.
Вода складаецца з малекул, таких маленьких, што мы іх не бачым. Калі тэмпература паніжаецца, малекулы моцна-моцна сашчэпліваюцца адна з адной. Так утвараецца лёд. Зразумела, Лесік. А як з'яўляюцца ледзяшы на дахах? Каб атрымаліся ледзяшы, неабходна адталая вода і мароз. Кроплі адталай вады сцякаюць і замярзаюць. Адна кропля замерзла, па ёй наступная цячэ і намярзае. Пасля яшчэ адна. І такім чынам лядзяш расце, робіцца даўжэйшым. Цуд зімы і толькі. Згодны. Яшчэ цікава, чаму лёд не тоне. Ага, здавалася б, такая тоўстая і цяжкая крыга у ледавітым акіяне, аднак не тоне, трымаецца на вадзе. Сакрэт у тым, што калі вада замярзае, у ёй утвараюцца малюсенькія паветраныя бурбалкі. Таму лёд лягчэйшы за такую ж колькасць вады і заўсёды плавае зверху. Яго трымаюць маленькія паветраныя бурбалкі. Ох, ну. Вось чаму ў акіянах плаваюць вялізныя айсбергі. О, яны амаль як ледзяныя горы. Антарктычныя айсбергі могуць заплысці вельмі далёка, аж да ўзбярэжжа Афрыкі. Вось вам і лёд. Фантастыка! Дзякуй, Лесік, за цікавыя факты пра лёд. Рады, што вам спадабалася. А зараз давайце глядзець мультфільм. Казляняты насамрэч вельмі гуллівыя. Як і дарослыя козы, між іншым. Праўда? Ага, а ты не сустракалася з імі, Ніколь? Не даводзілася. Тады мы цябе пазнаёмім з гэтай дзіўнай жывёлай. Упэўнены, козачка табе спадабаецца. Козы сталі сябраваць з людзьмі вельмі даўно. Амаль 10 000 гадоў таму. І адбылося гэта ў далёкай краіне, якая зараз называецца Іран. Сёння козы сустракаюцца амаль паўсюль на планеце. Ці не так? Так, яны выдатна сябе адчуваюць у розных кліматычных умовах. Ад спякотнай Афрыкі да ледзяных горных вяршыняў Гімалаяў. А чаму? Таму што ў казы ёсць звышздольнасць знаходзіць рэдкую расліннасць, якая прабіваецца ў пустынных месцах ці сярод камення. Козы ўсё едны? Не, гэта міф. Насамрэч, козачкі вельмі пераборлівыя ў выбары страў. У іх вельмі адчувальная верхняя губа, якая як датчык дапамагае выбіраць толькі смачныя расліны. Козачкам падабаецца жыць групамі. Яны вельмі сацыяльныя істоты. Калі яны разам ці сярод людзей, то адчуваюць сябе шчаслівымі. Прычым каза беспамылкова вызначае, які чалавек шчаслівы, а які няшчасны, і трымаецца таго, у каго добры настрой. Ну і ну. А яшчэ козы прыроджаныя спартсмены. Таму што ўсе хатнія пароды коз паходзяць ад горных продкаў. Козы выдатныя альпіністы, бегуны і скакуны. А прадстаўнікі некаторых парод коз яшчэ і спрытна лазяць па дрэвах. Хто б падумаў, Лесік? Козачкі, Ніколь, могуць стаць чароўнымі хатнімі гадаванцамі. Не ў кватэры, вядома, а ў загарадным доме. Толькі ім патрэбна увага і клопат. Коз можна навучыць выконваць розныя трукі. Яны даволі лёгка вучацца хадзіць на павадку, прыносіць розныя прадметы, гуляць у гульні. Ой, як сабакі. Амаль! Да таго ж, каза можа папярэдзіць свайго гаспадара пра набліжэнне незнаёмца ці іншых жывёл, а ў выпадку небяспекі і абараніць. Нічога сабе. О, у іх рогі, ого-го! Як разгоніцца, як дасць перцу. Ага, каб козы не сумавалі і былі здаровымі, ім патрэбна фізічная актыўнасць і выпас на свежым паветры. Паскубуць траўку і дадуць малачко. Казінае малако, упэўнена, нікога не расчаруе. Яно на першым месцы па папулярнасці ў свеце. У казіным сыры менш тлушчу і больш вітамінаў. Выдатна. Адкуль вы столькі ведаеце? Козачкі, нашы з Лесікам добрыя сяброўкі. Дзякуй, што пазнаёмілі мяне з імі. З радасцю. А зараз глядзім мультфільм.
Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Цудоўнага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вясёлага і шчаслівага. А мы сустрэнемся з вами зранку у нашым добраранку! І давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм.